Ну что ж, вітаю всіх, поехали. Учора была дастаткова дзіўная сітуацыя. Шчыра скажу, гэта моя віна. Папрасіў людзей раздаць у тым ліку відэа плыню і на мой YouTube, але не праверыць, ці ў мяне падхапіла відэо. Адпаведна, трансляцыю запусціў, далей уже быў з мікрафоном, неяк не выпадала. Тым не меней, гэта сярод іншага спанукала мяне падумаць пра тое, каб зрабіць трансляцыю і прэзентацыю па-беларуску. Хаця учорашняя была дастаткова цікавая, таму што зноў-такі 15 слайдаў прэзентацыі па-беларуску. Ну і тут ужо быў адзін таварыш, які да гэтага адзначыўся ў каментарях, адразу напісаў, што снова будзеш на украінскім, чтобы понравіцца хазіва. Я яму адказаў, што магу прынамсі на 4 мовах. Але ў дадзеным выпадку аўдыторыя збольшая з Беларусі, таму беларуская. Падабаецца гэта таварышу ці не падабаецца. Як стрым будзе збудаваны, то фактычна арганізаваны першая палова стрыма. Я коротко праходжу па прэзентацыі, некаторыя часткі я апушчу, таму што проста буду даваць лінкі на ролікі. Або, напрыклад, па знешнепалітычнаму балансу быў асобны стрым, асобнае відэо, дастаткова вялікае, і сэнсу дадаткова паўтарацца і, скажем так, марнаваць час я не бачу. Дарэчы, вот тут вот з'явіўся штрих-код, гэта пераход на Patreon, там можна і проста падпісацца, падтрымаць мяне і мою працу, але гэта пераход якраз такі на старонку або на пост пра збор на прагноз, якраз такі файлы прагнозу, там ліку зверстана PDF-версія вісіць там. Таму тых, хто раней да нас сёння атрымаюць гэта бескаштоўна, тых, хто хоча зараз набыць, калі ласка, можете гэта рабіць, толькі за. А для ўсіх астатніх будзе у вольным доступе, я думаю, што паставлю з панядзелка, і з панядзелка ж з'явіцца на украінскім сайце «Дзелава сталіца» украінская версія гэтага прагнозу. Гэта вот такія, умоўна кажучы, тэхнічныя асаблівасці. Далей, коротко, ўжо давайте пойдзем паціхеньку па прэзентацыі. Яшчэ раз, палову гадзіны кажу я, магчыма, пастараюсь меней. І пасля ключавой, дзеля чаго робіцца гэты стрым, буду адказваць на вашыя пытанні. Пытанні могуць задаваць мае падписчыкі канала. З гісторыі падпіскі, прынамсі, ад 5 хвілін. Такія установкі на YouTube. На гэтым, што называецца, паехалі. Адразу, як выглядала учорашняя прэзентацыя, першы слайдзік, умоўна кажучы, такі пусты, нічога не значу, таму вот з гэтага ўсё пачыналася. А далей, у самім дакладзе ў тэксце ёсць дастаткова вялікі блок па логіцы падзел у Беларусі, пачынаючы дзесьці ад 19-го года, у тым ліку 20-й. Таксама лішні раз не буду паўтарацца, але ключавы сэнс у чым, што тое, што не раз казаў на стрымах, у сваіх роліках, першае, беларуская дзяржаўная сістэма, дакладней сістэма дзяржаўнага кіравання, яна знаходзіцца ў глыбокім крызісе, яна і знаходзілася ў глыбокім крызісе, з прычыны таго, што адбываецца дэградацыя на сярэднім і нізавым узроўні. І па вялікім рахунку наспявала яе змена ўжо раней. У 2020 годзе гэта адбылася вельмі цікавая сітуацыя, што раней палітычныя часткі беларускага грамадства напалітызаваліся. Гэта была нечаканасць для Лукашэнкі, і паралельна з гэтым другая нечаканасць для Лукашэнкі – гэта змяншэнне колькасці, змяншэнне яго электаральнай базы, якое ішло з 2010 года. Вельмі раю паглядзець, паслухаць, пачытаць даследаванні пра беларускую ідэнтычнасць. Апошняе выйшла літаральна пару дзён таму, вісіць на сайце Фрыдрыха Эберта, там паказана пра сегменты беларускага грамадства і так званыя савецкія беларусы. Гэта, я лічу, гэта электаральная база Лукашэнкі. Так, аўтары даследавання згаданага яны падкрэсліваюць, што не можна проста лінейна падыходзіць да ацэнкі групы, якія вызначылі, таму што на крышку мянялі метадалогію. Але збольшага саму дынаміку можна паглядзець. Карацей кажучы, калі раней умоўных савецкіх было пад 40, па маіх ацэнках у 10-11 было больш за 50, зараз іх 30. Гэта пра нешта кажа. Таму стабільнай электаральнай падтрымкі Лукашэнкі няма. 20-й год гэта паказаў, але з іншага боку і няма такого ура перамогі іншых сілаў, пра што я таксама казаў, чым я ўпэўнены. Як бы не спрабавалі пераканаць мяне ў адваротным, але лічбы кажуць пра іншае. Дакладней, разлікі. Лічбу мала хто ведае. Але пытанне ў іншым.
Лукашенко меў варыянты, якім чынам можна стабілізаваць сітуацыю. Адзін з варыянтаў ён абкатываў напрыканцы жніўня, пачатку верасня. Памятаеце, калі на плошчы Незалежнасці людзі спакойна хадзілі, таптанчылі. Гэты варыянт называецца выпусціць пару. Але для выпуска пары патрэбны якасныя выканаўцы на сярэднім і нізавым узроўні. А гэтага не было. І таму угору ўзяла ідэя, што давайце проста, што называецца, пойдзем шляхам рэпрэсій. І у дакладзе ў самім тэксце я выводжу некалькі этапаў рэпрэсій, логікі рэпрэсій, таму што першая логіка это была якраз таки разбурыць масткі між, натуральна актывісты, разбурыць масткі між рознымі групамі. А гэта масткі, гэта ў першую чаргу была мясцовая прэса, таму што калі пачаліся рэпрэсіі па мясцовай прэсе, мала хто на гэта звярнуў увагу, усе былі занятыя штотыднёвымі маршамі. А пасля ўжо вялікія парталы, што тут бае всіх астатніх, прычым не ўсе знішчылі. Напрыклад, з онлайнерам проста папрацавалі, прыйшоўшы і на пальцах патлумачыўшы, што ім будзе. Таму гэта дастаткова хутка дайшлі ад палітыкі. Таму розныя бываюць моманты. Тым не меней, задача была не дапусціць падходу, каб апаненты мелі падыходы да розных груп. Другая задача гэта напалохаць, трэцяя задача дэманізаваць і дыскрэдытаваць. І ў тым ліку важным элементам, важнай перавагай Беларусі 2020 года гэта была сістэма, калі людзі, якія мелі грошы, умелі зарабляць, яны данацілі у тыя ж самыя фонды і так далей. І складнікам якраз таки задача, точнее Лукашенко, была дыскрэдытацыя гэтай фонду. Тут трэба аддаць належна, самі фонды гульнёй, то мы праводзім аудыт, то не праводзім, яны самі зрабілі шмат чаго для сваёй дыскрэдытацыі. А з афіцыйнага месца, натуральна, што гэтым скарысталіся. Было проста абсалютна тупа з гэтага не карыстацца. Таму гэта першая хваля такіх сур'ёзных рэпрэсій. Пры гэтым таксама ў дакладзе пра гэта прапісваю, чаму як. Паказальна, што да 21 года, можна кажа, дакладней да снежня 2020-го, Еўрапейскія Злучаныя Штаты Амерыкі яны назіралі збольшага, яны не ішлі шляхам такіх моцных санкцый, таму там было такое мяккае проста націкі. А далей ціск пачаўся больш моцны. Расія, натуральна, з гэтага скарысталася. Расійскі фактар таксама крышачку падсвеціў да пачатку 2020 года. У 22-м атрымалась вельмі цікавая рэч. Гэта адначасова новы этап вайны в Украіне, ўварванне з тэрыторыі Беларусі, адначасова рэферэндум па новай канстытуцыі. І пасля гэтага характар рэпрэсій крышку змяніўся, дакладней логіка змянілася, характар не змяніўся. Але гэта рэпрэсіі, гэта зацісканне гаек, яно дала Лукашенку фактычна дадатковыя 2 гады. Чаму пытанне кропак нацыянальнага кансэнсусу, які фіксавалі сацыёлагі, гэта першая кропка незалежнасць Беларусі, што такое нацыянальны кансэнсус, гэта тэзы, з якімі згодны і апаненты існай улады, і прыхільнікі. І другое, што беларуская армія не мусіць ваяваць супраць украінцаў. Гэта прымушала Лукашенку, скажем так, хвалявацца, круціцца, але паралельна з гэтым тыя ж самыя спробы арганізаваць дыверсіі на тэрыторыі Беларусі прымушалі яго рэальна баяцца. Таму якраз такі 22-й, пачатак 23-го года рэпрэсіі насілі вельмі жорсткі характар. Далей, в прынцыпе, у тым же самым ключы. І паралельна з гэтым умацоўвалася Расійская Федэрацыя з мэтаю стаць фактычна ключавым альбо дамінант, альбо ключавым донарам і стабільнасці эканомікі і ключавым гульцом на беларускім накірунку. У Расіі трэба аддаць належнае, гэта практычна атрымалася. Але ў 22-м годзе крышку прачнуўся Кітай. Гэта гаворка пра ўступленне Беларусі в ШОС, і былі перапынкі, было ўсё іншае. І, карацей кажучы, на 24-й склалася сітуацыя такая перадканкурэнтная, калі пытанне ці Масква, ці Пекін, хто будзе спрабаваць быць, назовем так, генеральным партнерам. Але паралельна з гэтым пачалі гаварыць і пра перамір'е в Украіне, альбо замарозку, альбо заканчэнне вайны. Пачаліся размовы пра змену палітыкі, у тым ліку на беларускім накірунку, таму што старыя алгарытмы, які прымяняліся да Беларусі з 2020 года, фактычна гэта быў кейс Хуана Гуайдо, гэта венесуэльскі кейс. Яны пачалі, нельга сказаць, што быць цалкам непаспяховым правальным, тому што венесуэльскі кейс, паглядзіце на лёс Хуана Гуайдо, в прынцыпе. Менавіта па венесуэльскаму кейсу все развівалася. З абодвух бакоў, дарэчы. Маецца на ўвазе як стабілізацыя таго, на каго ціснуць, так і правал тых, хто мусіць быць гэтым палітычным таранам.
І Лукашенко вийшов, в принципі, на вибори, що дастаткова логічна, з більш моцними, ну, скажімо так, позиціями, ніж були раніше. Але вось гэты момент якраз таки Россия, Китай и далее по выборах, по всему, давайте разглядим больше подробязно, пасля перейдем до сценарию для того, что будет уплывать. Итак, зараз я ставлю одразу формат российский уплыв, а давайте поставлю два, российский, китайский. Да, вот так будет лепей. Вот он, два слайдика. Итак, когда мы говорим про российский уплыв, тут вельми цікавыя адбываюцца падзеі, тому что прошу прабачэння, зняў один слайдик, хотя вот так вот, не, нормально, все стоит. Это у меня снялось в админке, все. У вас мусіць быць бачна. Калі браць расійскі фактор, то по великим рахунку Кремль паўтараў ситуацию 2010 года, якую ён, дакладней 2011 года абкатаў мінулы раз, калі просто санкцыі з аднаго боку супраць рэжыму альбо асоба, якая любіць вельмі ўладу, яна натуральна штурхаюць прыродным чынам гэту асобу, гэты рэжым да супрацоўніцтва з іншым бокам. Ну і фактычна, калі казаць сённяшнюю сітуацыю, то ёсць некалькі рэчаў, чым Расія трымае Лукашенко. Рынок. Попыт на товары, сапраўды санкцыі супраць Расійскай Федэрацыі, гэта, скажем так, парадзіла попыт на товары, тым болей, што беларуская эканоміка тэхналагічна больш развітая за расійскую, ну, прынамсі, пра гэта сведчыць дадзены таго ж самага гарвардскі атлас складанасці эканомікі і іншых рэйтынгавых паказчыкаў, нават структуры экспарта. Ну, адпаведна, ёсць магчымасць замясціць частку выпадаючых тавараў на, напрыклад, еўрапейскіх вытворцаў. Няхай яны не такія якасныя, але як бы там ні было. Плюс военка. І гэта далося ў знакі, таму што у беларускай эканоміцы, калі пачаўся моцны санкцыйны ціск, быў провал 21 года, невеликое проседание, с 20 года за ковида, 21 был около нуля, 22 проседание, когда пошли новые санкции и был страченный украинский рынок, а 23-24 это уже рост. Причем рост досить істотный и рост реальных доходов населения, что для Лукашенко вельми выгодно было перед той же самой электоральной кампанией, псевдоэлекторальной. Інвестыцыі ў прамысловасць. Так, там грошы адносна невялікія, але яны ёсць, і па гэтых праграмах саюзнай дзяржавы альбо праграмах развіцця расійскага ВПК Расія дае рэальныя грошы, там на пераабсталяванне, на набыццё некага абладнання, таму гэта ёсць. І вот страх згубіць такія крыніцы, он таксама працуе. Наступнае пытанне – гэта даўгавая пастка. Вельмі цікава, у дакладзе са спасылачкам прыношу, гэта спецыфіка расійскай працы. Вот, на жаль, сумная, пра гэта гаварыў у 2020 годзе, паўтараў некалькі разоў у 2021-2022, у тым ліку для апаненту Лукашенка, але вельмі сумна, што гэтую тэзу дасюль не ўздымаюць, не ўзгадваюць. Вот тут паспрабую патлумачыць. Памятаюць, што Беларусі збудавалі АЭС за расійскі крэдыт. Кредит на рынке было 10 миллиардов, скористали, 10 каля 5, не так важно. З поспехаў, гэта то, што частку цела крэдыту перавялі ў расійскія рублі, бачым, як зараз падае. З мінусаў, гэта дамова аб рэфінансаванні 2020 года, дарэчы, яна была пацверджана ў 2023 годзе з невялікімі зменамі, дзе ёсць адна цікавая асаблівасць. Калі не памыляюсь, 8 пункт гэтай дамовы, ён утрымлівае норму, што пры пратэрміноўцы аплаты абслугоўвання крэдыта больш чым на 180 дзён, Расійская Федэрацыя мае права вымагаць тэрміновай выплаты на працягу кароткага часу, напрыклад, месяц, фактычна аднамаментнай выплаты усяго цела гэтага крэдыта і іншых крэдытаў, выдадзеных з боку Расійскай Федэрацыі. Тое ж самае падобныя нормы былі зафіксаваны ў дамове пра фінансаванне дзяржаўнага крэдыта 2021 года, там менш, сума 600 мільёнаў. Былі размовы пра рэфінансаванне ў 2022-2023 годзе, ці было рэальнае рэфінансаванне, я не ведаю. Бо размовы веліся, пра гэта гаварылі, назовем так, першая асоба ўраду з двух бакоў, але ці падпісалі дакументы, ці гэта было некім іншым механізмам, і ці было рэфінансаванне, ці Беларусь такі выплачвала, я сказаць не могу, то бишь брехаць не буду, але ёсць прынамсі два факта. Гэта два факта на хвілінку 5 мільярдаў 600 мільёнаў. І
вот у 21 годзе казаў, што гэта пастка у тым ліку пад магчымы транзіт, таму што ў такім выпадку пляваць, хто ў Менску сядзіць, калі Расія раптам запатрабуе такую выплату, а зрабіць, каб было цяжка, немагчыма было выплаціць, ну вельмі лёгка. Тут, напрыклад, ты перакрыў газ, авария, перекрыл нафту, авария. Штосьці яшчэ там, Роспотребнадзор пачаў лютаваць наконт беларускіх прадуктаў. Все, у тебя падаюць, скажем так, знешнія надыходжанні гандлёвыя, а перакрэдытавацца на захадзе ты не можаш, у тебя там канфлікт, ну і все, і ты попал. Таму гэта реальная такая пастка, якая была зроблена якраз таки з разліку на трансфармацыю беларускай сістэмы. Гульня ў ядзерную зброю. Тут можна спрачацца, ёсць яна ці не, але вот учора на прэзентацыі прыводзіў прыклад для украінскай аўдыторыі, параўноўваю гэта сітуацыю з пачаткам 90-х, калі амерыканскія дыпламаты ездзілі по Беларусі, Украіне, Казахстану, пераконвалі, што хлопцы, дзяўчаты, вам нафіг не патрэбна гэта незалежнасць. Вам, маўляў, з дэмакратычнай Расіі будзе цалкам камфортна і цудоўна. І прычына была вельмі банальная. Тут добра, што нас знайшлі на мапе новай незалежнай дзяржавы, але прычына была ў ядзернай зброі. І ў выпадку, калі ёсць, ну, прынамсі, перакананне часткі палітыкаў, што ядзерная зброя на тэрыторыі Беларусі ці ёсць, ці можа быць там ціхаря завезена, то пры любых зменах унутры Беларусі першы званок ад знешніх патэнцыйных партнераў, ён будзе не ў Менску, ён будзе не новаму ўраду. Ён будзе в Кремль. Ребята, што там з вашай ядзернай зброяй? І для Расіі гэта ўкрай выгадна. Наступна, ну, ўплыў на ўнутраную палітыку праз інфармацыйнае поле, хаця тут ёсць свае але. Пра гэта таксама казаў не адзін раз, што аўдыторыя тэлебачання традыцыйна і дзяржаўных сродкаў масавай інфармацыі падае, зменшаецца аўдыторыя, ну, так же сама, як звужаецца базавая электаральная, скажем так, група Лукашэнкі. А масткі між рознымі іншымі групамі, вот, іншымі сегментамі беларускага грамадства, яны разбураныя. А новых пакуль не ствараюць. Тут гэта таксама вельмі цікавая акалічнасць, таму што кожная частка беларускага грамадства жыве ва ўласнай інфармацыйнай бурбалцы. Але гэта праблема, дарэчы, яна аднолькава для абодвух бакоў. Таму што калі ёсць адрозненне на каштоўнасным узроўні, ну, груба кажу, просто самая такая проста пара, гэта патэрналізм. Для адных дзяржавы гэта нешта важнае, конечно, дае, на дзяржаву трэба ледзьве не маліцца, таму што дае залежыць твой дабрабыт. Для другой часткі галоўна, каб дзяржава не перашкаджала, дзяржава сервіс і за сваё жыццё адказны сам. Натуральна, гэта людзі думаюць па-рознаму. Ну, гэта, я прашу прабачэння, гэта самая такая простая пара. І, ну, вы разумееце, што калі ў цябе сродкі масавай інфармацыі працуюць на першую групу, яны заўсёды кажуць пра цудоўную класную дзяржаву, якая пра ўсіх клапоціцца. Для другой групы гэта, мякка кажучы, смешна і дзіўна. А такіх адрозненняў, такіх от бінарных, скажем, пару, іх вельмі шмат. І з аднаго боку дзяржаўныя сродкі масавай інфармацыі абмежаваны, бо ўжо ёсць нейкі імідж, іх не глядзяць, з другого боку выходзіць з новымі, гэта азначае в умовах, дарэчы, рэпрэсій заціскання гаек казаць тое, што у нечым нават супярэчыць словам самого Александра Лукашэнкі. А гэта цяжка. Мы вяртаемся да такой рэчы, як дэградацыя сістэмы на сярэднім узроўні. З другого боку, для апазіцыйных цэнтраў аналагічна беда. Таму што вот, калі паглядзець, у што ператварыліся калісьці такія вядомыя СМІ, то яны фактычна працуюць на групу прыхільнікаў пратэста, калі таксама звужаецца. І для іх, напрыклад, сказаць, вот, калі спрабаваць апеляваць да тых, хто ў Беларусі, то сказаць, ну, умоўны кажа, да, Беларусь там растуць даходы, гэта добра там, а вось гэта ж наступіць на катлянку уласнай песні. Ці ж заклююць у Вільні ці Варшаве. І вот такая ж самая беда, таму тут сітуацыя синхронная. Але вяртаемся да Расіі. Кантроль лагістыкі экспарту. Так. Пасля таго, як закрыўся украінскі накірунак з пачаткам вось гэтага этапа вайны, Расія фактычна кантралюе всю лагістыку беларускіх экспартных потокаў. І гэта азначае, сёння далі падвижны склад, заўтра не далі чыгуначнікі. І адпаведна беларуская эканоміка альбо стала, альбо запрацавала. Нафта і газ. Тут таксама цікава, што гэта манапаліст расійскі, але вельмі цікава 24 год, чым я кажу пра магчымасці зменаў, што ўжо ёсць альтэрнатыва. Ну, натуральна, вайсковая сіла і адначасова пагроза. Гэта па Расійскай Федэрацыі. Вельмі цікава па паводзінах Китая, які ускочыў, ну, скажем так, да апошняга
Ён падтрымліваў Беларусь у 2020 годзе. У 2021 взяли паузу, просто назіралі. Гэта азначае, што старыя праграмы ішлі, новых не пачыналі. У 22-м першая спроба і першы сігнал, скажем так, падтрымку Пуціна, гэта запрашэнне Беларусі шанхайскай арганізацыі супрацоўніцтва, сустрэча Сі Цзіньпіна і Лукашэнкі, фіксацыя беларуска-кітайскага супрацоўніцтва у гэтым стратэгічным партнёрстве, якое не залежыць ад надвор'я всепогодна, так званае. Гэта вельмі важная штука, таму што адпаведна адной з градацый, якая ёсць у Кітаі, гэта першае месца у сістэме, самае вышэйшае. Такіх дзяржав две: Пакістан і Беларусь. У адпаведнасці з альтэрнатыўнай градацыяй гэта другое, на першым Расія, але гэта таксама немало. Але натуральна, што Кітай, ён в прынцыпе хацеў бы, каб Беларусь нейкім чынам сама змянялася і змяняла характар адносінаў з КНР. І вот 23 год я напісаў, што выхаванне Лукашэнкі, гэта была, я б сказаў так, не выхаванне, такая публічная порка. Памятаеце сітуацыю з саммітам Ройтенбелт? Гэта калі Кітай збіраў, што называецца, всіх сваіх сяброў. Цяпер задайце пытанне на логіку. Калі у цябе з нейкай дзяржавы зафіксаваны найвышэйшы, альбо другі ў парадку, скажем так, прыярытэтаў узровень палітычнага супрацоўніцтва, ты праводзіш глобальны самміт. З гэтай дзяржавы, натуральна, што мусіць быць, калі не першая асоба, то прынамсі прэм'ер. З Беларусі не было нікога. Адказ вельмі просты. Таму што з Пекіна настойліва парэкамендавалі, дакладней сказалі, што хлопцы, дзяўчаты, вам сёння там не рады. І, в прынцыпе, не раім летець. У Менску ўцёрлись, і тады Белта актыўна расказвала, як прыгожа па Пекіну ходзіць расійская дэлегацыя. Не праводзячы паралелі, чаму ж нашых там няма, хлопчыкі. То гэта была порка ў Менску, гэта хутка, дарэчы, зразумелі, парафіявалі дакумент, гэта дамову пра абарону інвестыцый і сумесны і гандаль паслугамі, яшчэ там 8 дамоваў, якія пасля падпісалі. Тут, карацей кажучы, все далося ў знакі. А ў 24 годзе беларускую тэму падымаў і Дуда, і плюс актывізавалася пытанне з Кітаем, і пайшоў знак, што Менску памянялі частку ўрада. Там Брыжанкоў прыйшоў, у адміністрацыі пачаліся змены. І пасля гэтага якраз такі пачалася гэта свістапляска. З аднаго боку, на польскай мяжы істотна зменшылась колькасць нелегальных пераходаў в десяткі разоў. А зараз уже па 8, скажем так, по лютаму, можа быць, выйдуць і на сотні у параўнанні з мінулым годам. Хаця зараз студзень быў невялічкі рост, але ён все адно ніякае параўнанне ідзе з мінулагодняй зімой. І паралельна з гэтым пачаліся вся гэтая гульня в амністыю, штомесячная па 20-25 чалавек. І паралельна з гэтым размовы, мяняецца рыторыка датычна суседзяў, што нам разам жыць, кшталту там суседзі ад Бога, і гэтак далей, там всякае падобнае. Таму гэта базавая змена, якая ёсць. І зараз пакажу наступны слайдзік. Ён тычыцца, першую чаргу, змены стаўлення знешніх. Хаця давайте, магчыма, слайдзік все ж таки па ситуацию в Беларуси на початок 25 года, что у нас изменилось, а после хутенько слайдик по, скажем так, внешнему балансу. И после уже перейдем до такой речи, как сценарий. Итак, становище Республики Беларусь, в принципе, режима Лукашенко, тут, я думаю, что бачите, легенда есть, все есть. Станом на студень 25 года можно было бы справа сказать, что все стабильно, все классно. Але есть одно «але». Дакладней, але на самой справе куча. Першае, унутраная легітымнасць. Так, частка насельніцтва змірылась на час войны, тут вельмі важна, з Лукашэнкам, лічачы, што ён за кошт свайго петляня не даў Беларусь цягнуць войну. Тут вельмі важная таксама агаворка, што атрымалася у беларускай прапаганды. І гэта Вардамаскі, напрыклад, сацыолог, азначаў, што адбылася падмена з тэзы «не вайне» на «нет вайны». І фактычна гэта ў афіцыйнага Менску атрымалася, і пэўная частка людзей, якія, в прынцыпе, не ёсць прыхільнікамі Лукашэнка, но спрымалі яго ў якасці лепшага з горшых. Таму што апаненты, яны не мелі доступ да нормального падыхода, что называется, да информацыйнай павесткі, раз.
А по-другой сказаць не было чаго, таму што жыць кожны год, што вот альбо мы пераможам, альбо мы не ведаем, што рабіць, ну даруйце, калі ласка, гэта таксама смешна. Ну і плюс пытанне з'явілася вельмі шмат таксама такіх бінарных параў, якія апазіцыйным цэнтрам за мяжой падавались добрымі, а беларусам Беларусі успрымалі, скажем так, мягка кажучы, далёка не ідэальнымі. Ну самы просты гэта адкрыта закрыта мяжа. Хочу нагадаць, што нашы людзі ездзіць любяць. І калі суседнія краіны закрываюць мяжу, апазіцыйны цэнтры кажуць, што в прынцыпе гэта магчыма нармальна, некаторыя кажуць, што давайце закрыць яшчэ болей. Ну як вы думаеце, як на такіх людзей глядзяць там у Менску, Полацку, дзесьці яшчэ? Гэта першае. Другое, гэта пытанне санкцыйнага ціску. Ну там куча такіх вот рэчэй, ну але гаворка не пра гэта. Гаворка пра тое, што пытанне вось гэтай легітымнасці пачатковай, прычым як сярод эліт, так і сярод насельніцтва, оно часовае, но на час вайны. Таму што ну зараз так, асноўная рыторыка, што нам трэба кшталту сабрацца, трымацца, каб вайна не прыйшла і гэтак далей. Лукашенко, маўляў, хорошы чалавек, таму што ён гэта не дапускае. Окей. Але пытанне, а вайна скончыцца, і што далей? Вот далей паглядзіць, калі ласка, на рэсурсную базу, дзе пытанне ідэалогіі. Ідэалогія гэта, ну, умоўна кажучы, гэта не то, што беларускі афіцёр называюць ідэалогію беларускага государства. Не, гэта адказ на вельмі простае пытанне. А навошта нам жыць разам? Навошта нам патрэбна дзяржава там, і гэтак далей? А што будзе там праз 5 год? Што мы будуем, куды мы ідзем? А вось з гэтымі пытаннямі вакуум. І адпаведна, два пытанні сярод насельніцтва, а што далей? Каб вайна скончыцца, і што далей? Раз. Для эліт яшчэ болей, таму што калі мы берем, напрыклад, бізнес, ён зацікаўлены у, скажем так, адкрытых межах Беларусі, у нармальнага рэжыму супрацоўніцтва. Таксама окей, на час вайны можна заціснуць гайкі, альбо на час палітычнага крызісу. Вот як офіцер мне сказаў, што да, вот невероятно, они там думаюць, как бы свергнуць всенародныя избраны. Ну окей, але 5 год прайшло, і што далей? І плюс яшчэ ёсць некалькі вельмі цікавых, дакладзікі прапісаў гэта са спасылачкамі, вельмі цікавых акалічнасцяў. З'явілись, вот дакладней зараз, пасля інаўгурацыі з'явяцца некалькі такіх цікавых правовых калізій асабіста для Александра Григорьевича Лукашенко. Калі кажацца, што ён плюе на ўласную канстытуцыю, прынятую ў 22 годзе. Першае. Калі нам прымаюць артыкул 86, 88 Конституцыі, там ёсць пра тое, што прэзідэнт не мае права займаць ніякіх іншых пасад. А старшыня прэзідыума Всебеларускага народнага схода паводле той же самай Конституцыі і закона пра Всебеларускі народны сход з'яўляецца дзяржаўнай пасадай. Упс, правда? Ужо непрыемна. Другая калізія. У гэтую Конституцыю вярталі норму про то, что одна особа не может быть президентом более чем 2 термина. Окей, лічым. Конституция принята при термине президентства Лукашенко с 20 по 25. С 25 пачынаецца другі. А Конституция забараняе трэці. І адпаведна, нават вось гэтыя рэчы, яны ўжо будуць крышку дратаваць Лукашенко, і ён будзе думаць, як памяняць. Вот, альбо як з гэта выплысці. Ну і плюс яшчэ одна вельмі цікавая акалічнасць, гэта перараспадзел улады, які ўжо пачаўся, няхай пакуль што паступова, але пытанне, што такое ён любіць уладу ў сваіх руках. А новая сістэма перадбачае невялічкі, скажем так, перадачу часткі паўнамоцтва на іншы ўзровень. І вот тут якраз таки чалавеку рэальна непрыемна, як жа так? Вот, таму і гэта правыя калізіі, яны будуць заўважны, прынамсі элітамі. Гэта таксама пытанне, якое будуць задаваць. Знешняя легітымнасць частковая, але можа вырасці ізноў-такі таму, што прынамсі краіны Еўрапейскага Саюза не разумеюць, што далей рабіць з Беларусю. Ну ёсць фактор, напрыклад, які з'явіўся са Злучанымі Штатамі Амерыкі. Эканамічны ресурс. Станам на зараз, быццам бы падаецца, все цудоўна, эканоміка вырасла на 4%, там, і так далей. Але ёсць адно істотнае але. У ця 60% эканомікі завязана на Расію. А Расія у 25 годзе пачынае мілітарызацыю эканомікі. Гэта азначае, калі глядзець бюджэт на 25 год, і там яны робяць на 3-гадовы, то бишь 1 гарантаваны, 2 прагнозных, то на ўсе 3 гады яны закладаюць пэўную аптымізацыю выдаткаў па цывільнай складавой сваёй эканомікі.
Это означает, что на военку укладацца будуць, а все остальное там напрыклад ипотэка, нацыянальныя праекты яны ідуць реально под нож. То же самое адбываецца ў суб'ектах федэрацыі. Окей, калі ідзе под нож фінансаванне інфраструктурных сацыяльных праектаў, ну так, нават будаўнічых у Расійскай Федэрацыі зараз. Вот окей, калі будаўнічы, каму нафиг патрэбен беларускі цэмент? Калі будаўніцтва стане. Калі змяншэнне укладання ў інфраструктуру, каму патрэбны беларускі аўтатранспарт. Ну і гэты ланцужок можна працягваць вельмі доўга. Таму гэта, дарэчы, вот у роліку, калі я казаў пра прычыны спешкі Лукашэнкі з выбарамі, гэта вот адзін з варыянтаў. А другі чыннік гэта таксама ёсць вельмі важны, гэта дэмаграфічная міграцыя. Ну, пра міграцыю тут вельмі проста зараз кіну ролік уже быў, даваў раскладкі, колькі беларусаў з'ехала, з якіх прычын па маіх падліках. Я закінуў зараз чацік, паглядзіце, калі ласка, там. Так, ёсць яшчэ і реальна недахоп людзей у эканоміцы. І дэмаграфічная сітуацыя не дае падставу для аптымізму. Ну, гэта, в прынцыпе, дэмаграфічны крызіс, ён характэрны для ўсіх краінаў рэгіёну. Ну, Беларусі, магчыма, нават без гэтага міграцыйнага потока ён быў бы менш заўважны, альбо менш, скажем так, небяспечны. Ну, але паколькі звыш, скажем так, ёсць істотнае перавышэнне звычайных памераў працоўнай міграцыі 2019 года, то да, гэта зараз б'ецца. Сілавы рэсурс є. Арганізацыйны, вот тут таксама вельмі цікавая рэч, таму што, яшчэ раз, дэградацыя сістэмы кіравання. І вот калі паслухаць Лукашенко, зараз пастаянна кажа: берыце ответственность, нам нужны новыя людзі. Але ёсць адна праблема. І так у любой аўтакратыі, любой пірамідзе ўлады кар'еру робяць звычайна паслухмяныя, а не разумныя. Разумны і самастойны у спакойны час он тэарэтычна можа прыйсці ва ўладную вертыкаль і сказаць: ну, окей, я буду працаваць, але пытанне, што ён не абавязкова лаяльны. Зараз, асабліва апошнія 5 год, тэма нумар 1 – гэта лаяльнасць асабіста Лукашэнку. То есть, яшчэ раз, лаяльны, але не абавязкова разумны. І на фоне рэпрэсій, ну, які нармальны менеджер будзе рызыкаваць? Таму таксама вельмі цікавая сітуацыя, што дэградацыя ёсць. Яна будуць напружыцца, там некую моладзь падцягнуць, там абсалютна вот такіх вот 100% сваіх, але іх мала. І патрэбна якраз такі вось гэта новая крывя. Гэта ідэя закладалась у тым ліку ў межах трансфармацыі сістэмы ўлады. Гэта вот тое, што казалі там пра партыйныя праекты, але пакуль што пабаялись ствараць штосьці большае апроч Беларусі. Хаця таксама вельмі верагодна тут сачыце там за Канапацкай, за астатнімі, што будзе штосьці кшталту ліберальнага праекта. Але нават калі будзе, гэта ўсё адно дасца ў знакі гады праз 2, праз 3, не адразу. І таму перспектыва якраз такі на 25 год, ну, сулі падзення. Ну і знешняя падтрымка тое ж самае. У Расіі банальна будзе менш грошай. І адпаведна, калі ў цябе больш чым па 2 пунктах ты слетаеш в негатыў, гэта азначае некіруемы крызіс. У такім выпадку твая сістэма ці дзяржава яна існуе толькі таму, што яна нікому не патрэбна. Бо любы знешні гулец можна просто так вот щелкнуць і все разлетелася. І сыходзячы з гэтага, да, гэта прымушае Лукашэнку нейкім чынам шукаць баланса. Прынамсі эканамічнага датычна Расіі, шукаць баланс альбо новых ідэяў ці праяваў палітыкі, які падтрымалі легітымнасць. Но калі гаворым пра баланс датычна Расіі, гэта ў першую чаргу Кітай, і гэта тое, што Пекін патрабуе, сярод іншага, паступовы выхад з канфлікта з суседзямі. Ну і плюс, калі мы гаворым пра палітычны баланс, адзін з вельмі важных чыннікаў, гэта, магчыма, перамовы вакол Украіны. І гэта адна з прычын, чаму Лукашенко так пнецца на гэтай перамовы. Ну, на расійска-украінскі яго не пусцяць, але калі гаворка будзе ісці пра некую канфігурацыю рэгіянальную, эканамічную, палітычную, там можа быць. І от для яго украй важна туды залезці. От гэтага залежыць не толькі стабільнасць дзяржавы, але і асабістае выжыванне, ну, скажем так, персоны, якую клічуць Александр Григорьевич Лукашенко. Таму, да, тут ёсць свой інтарэс, свой матыватар. Ну, ведаеце, калі палёны пахне, не так заварушышся. Цяпер пра знешні баланс. Таксама шмат казаць не буду, таму што па знешняму балансу ёсць асобны вялікі ролік, я яшчэ першым яго здымаў. Зараз знайду, кіну сюды спасылачку. Просто каб
там асобна паглядзіце. Але, умоўна кажучы, па знешняму балансу сітуацыя наступная. Мы маем Россию, якая ні ў якім разе не будзе займаць пазіцыю, скажем так, просто назіранніка, она будзе ўмешвацца. Пры гэтым Россия спакойна можа працаваць як з аўтакратамі, так і гуляцца в дэмакрату. Паглядзіце, калі ласка, на прыкладзе Абхазіі. Мы маем Кітай, які будзе спрабаваць, прынамсі, захаваць незалежнасць, а далей глядзець, што будзе адбывацца з Беларусю. Але пры гэтым Кітай не мае гісторыі, навыкаў і так далей аператыўнага такого ўмяшальніцтва у палітыку ў краінах апроч азіяцкіх. Таму таксама ёсць свае пытанні, пры гэтым для Пекіна ўсё адно з кім працаваць таксама. Іншая справа, што наўрад ці пойдуць, адрозненне ад расейцаў, на спробу выпадку чаго стварыць свой уласны праект. Ну, зноў-такі таму, што, прашу прабачэння, розныя групы. І пытанне супрацоўніцтва, умоўна кажучы, з віленскай групай. Со Светланай Тихановскай. А не таму, што Тихановскай мне падабаецца. Таму што сядзяць яны ў Вільні. І да моманту заканчэння палітычнага канфлікту між Літоўскай рэспублікай і Кітайскай народнай рэспублікай, нагадаю, гэта пытанне за Тайваня, успрымаць любых віленскіх пратэжэ пры розным фарматных палітычных крызісах альбо камунікацыях Кітай будзе ў апошнім шэрагу. Таму тут большы шанс, напрыклад, у варшаўскіх груп, дарэчы. Альбо калі будзе прадэманстравана нейкая аўтаномнасць ад палітыкі літоўскіх уладаў у атачэнні Светланы Тихановскай. Але як гэта зрабіць, шчыра кажучы, у цяперашніх варунках я слаба уяўляю, як яны могуць гэта зрабіць. Тым не меней. Польша. Для Польши украй важна захаванне незалежнасці Беларусі, але ў прынцыпе залежна ад фармата знешняга супрацоўніцтва і знешняга балансу, ці будуць штаты працаваць з Беларусю, ці не будуць і так далей. Польша можа працаваць амаль з любым. Але скажем так, абмежавана. Літоўская рэспубліка. Самае цікавае тут, шмат у чым супадае з польскім, але ёсць адно але. Для Літоўскай рэспублікі няма каштоўнасці ў незалежнасці Беларусі. Умоўна кажучы, фармат існавання Беларусі як проксі дзяржавы расійскай нават прасцейшы, таму што ён здымае вось гэтую тое, што літвісы самі сябе загналі, разганяючы тэзу пра быццам бы небяспеку літвінізма і гэтак далей. Ёсць такая рэч, як небяспека спрэчак пра гістарычную памяць, але на пустым месцы, окей. І адпаведна, вось у гэтым рэчышчы, у гэтай канструкцыі тактычна, яшчэ раз, гэта не азначае, што стратэгічна не можа змяніцца. Я вельмі спадзяюся, што рана ці позна гэта зменіцца. Але тактычна, зважаючы на цяперашні баланс літвійскіх элітаў, існаванне Беларусі як цалкам проксі дзяржавы альбо пачатак анексіі для іх нармальна, таму што ёсць Расія вораг, зараз, значыць, не будзем рабіць адрозненне, все окей. А з апазіцыяй быццам бы мы працуем. Форум жа рускай апазіцыі праводзіць штогод. Для Турэччыны ёсць зацікаўленасць у супрацоўніцтве ў выхадзе, але Турэччына яна будзе гульцом пазней, напрыканцы 2025 года. Для Украіны ключавая праблема, што так, незалежнасць Беларусі патрэбна, але такой рэчы, як украінскай палітыкі на беларускім накірунку у Кіева адзінай няма. На жаль. Пра гэта таксама казаў ты, хто слухаў учорашнюю прэзентацыю, пра гэта казаў адкрытым тэкстам, і буду паўтараць, буду спрабаваць дагрукацца, таму што ад гэтага губляе і Беларусь, і губляе Украіна, таму што калі у цябе няма палітыкі, ты проста вагаешся, скідаешся з аднаго боку ў другі. І нарэшце сцэнарны аналіз. Самая такая складаная схемка, я прашу прабачэння, яна будзе у таго, хто глядзіць на тэлевізары, магчыма, будзе бачна. Што гэта такое? Фактычна гэта блок-схема. Калі казаць так агулам, давайте адразу павешу, дарэчы, дзе яна ёсць у добрай якасці, давайте адразу павешу той же самый штрих-код со спасылкай на тэкст даклада, дзе можна палазіць. Сутнасць такая, што ёсць пэўныя моманты выбару, і залежна ад гэтых момантаў выбару, фактычна адбываецца пераход і зменшаецца альбо павялічыцца верагоднасць таго ці іншага сцэнарыю.
І вот на гэтым слайдзе, да, у дакладзе гэтых лічбачкаў няма, але на слайдзе яны ёсць. На гэтым слайдзе взяў дзеля цікаўнасці, зрабіў просто верагоднасць 80/20, што першы момант выбару у атачэнні Лукашэнкі гэта ці ёсць жаданне балансаваць уплыў Расіі. Ну, фактычна, хаця б, каб захаваць сваю ўладу. Зараз я буду павялічваць гэтыя часткі, будзем пасля перапаўзаць з вами, скажем так, з імі. Вот так вот зраблю. Хвіліначку. Опа. Спадзяюсь, што так будзе лепей бачна. Бачыце. Першы. І далей мы ідзем па некалькіх сцэнарыях. Сцэнарыяў всяго 6, калі браць верагодных. 3 гэта 2 умоўна кажучы на ўсходнім вектары, 2 блізкія да анексіі, 1 балансаванне і 1 вот такі, які шмат каму можа падацца ідэальным, гэта сцэнарый, які можна пісаць словамі Рузвельта пра Самосу, сукін сын, але наш сукін сын. Ну, у святле актыўнасці Злучаных Штатаў Амерыкі, магчыма, гэта падасца цікавым. Але сутнасць у іншым. Давайте коротко пра сцэнарый. Пачнем з апошняга. Пачнем з апошняга сцэнарыя. Ён, верагодна, зараз зраблю так, каб была больш-менш бачная таблічка, як яна ідзе, да. Вот так вот. Ось такім чынам паверну. Гэты сцэнарый, ён магчымы, ён вельмі малаверагодны, ён магчымы пры адной умове. Вот, што мовна кажа, Беларусь цалкам кідаецца абдымкі Злучаных Штатаў Амерыкі. І памятаеце там фразы Лукашэнкі пра, як ён там казаў, Мінск сталіца США. Вось гэты сцэнарый Мінск сталіца США умоўны, ён магчымы толькі калі ёсць перамовы па Ўкраіне, калі Расія ідзе на саступкі ў перамовах па Ўкраіне, але пры гэтым спрабуе ціснуць на Беларусь, каб вярнуць свой уплыў. Пры гэтым ёсць знешнія балансіры, якія выступаюць за то, каб Беларусь адцягнуць ад Расіі, яны включаюцца сярод гэтых балансіраў сінхронна і США і Кітай. І вот такім выпадку фактычна для Беларусі открываецца багата, шмат магчымасцяў, таму што открываецца рынкі суседніх дзяржаваў, ёсць патранаж вялікіх дзяржаў і гэтак далей. Все, падаецца цудоўна. Ёсць сцэнарый, умоўна кажучы, анексіі транзіт. Да, фармат транзіту, калі Лукашенко злетае ў гэтым годзе, на жаль, толькі адзін. Гэта фармат, калі Александр Лукашенко і яго атачэнне спрабуюць дыстанцавацца ад Расіі, але робяць гэта ўкрай неразумна і пры абсалютна, як бы сказаць, неспрыятлівых умовах. Умоўна кажучы, Расія пачынае ціснуць на Беларусь, пры гэтым Беларусь, як вы бачыце, вось выхад на гэты сцэнарый. Перамоў па Ўкраіне няма. У расійскай эканомікі з аднаго боку она, скажем так, быццам застаецца ў нармальным стане, пры гэтым адбываецца ціск на Беларусь. Паралельна з гэтым Беларусь не можа... Беларусь спрабуе адыграцца, скажем так, адскачыць ад Расійскай Федэрацыі. Гэта атрымліваецца слаба, паралельна РФ цісне, і цісне па даўгах, у першую чаргу, згадуем тую ж самую даўгавую пастку. Але калі няма балансіру, і калі, напрыклад, Кітай не дапамагае Беларусі пакрыць гэты варыянт, такім выпадку мы срываемся ў фармат анексіі транзіт. Другі варыянт гэта калі адбываюцца перамовы, але перамовы гэта адбываюцца па Ўкраіне, скажем так, неўдала для Украіны. Беларусь па-за схемою гэтых перамоваў, тады другі варыянт. І калі Расія і Злучаныя Штаты Амерыкі спрабуюць арганізаваць Расію як свайго харусніка супраць Кітая, і Кітай пры гэтым не актыўна на беларускім накірунку. Тады мы звалімся в фармат анексія плюс транзіт. Што гэта азначае? Гэта азначае, што Расія вырашае просто закрыць пытанне Лукашэнкі, закрыць пытанне незалежнасці Беларусі ў зручны для сябе момант. На жаль, це найгоршы сцэнарый, але ў прынцыпе ён, скажем так, адносна малаверагодны, ў районе 10%. Ёсць два сцэнарыя адносна пазітыўных, гэта якія ідуць, калі перамоваў паміж Украінай і Расіяй памеры няма, але пры гэтым ёсць такая штука, як усходні вектор, гэта умоўна кажучы балансаванне, але с адыходным гэта можна назваць казахскі прыклад. Калі Беларусь пачынае
хутка адыходзіць у зону ўплыву Китая, але пры гэтым досыць мякка на пачатковых этапах паставішся пры Расіі. Як вы бачыце, гэта пачатак крызісу ў расійскай эканомікі, пагаршэнне сітуацыі між Злучанымі Штатамі Амерыкі і Кітаем, але пры гэтым Кітай ён не ўключаецца ў абарону Расіі. То бишь Кітай вот, у працягу вайны ён застаецца нейтральным і пры гэтым ставіць вельмі моцна на пашырэнне сваёй зоны ўплыву. Тады умоўна кажучы, казахскі сцэнарый. У выпадку, калі нармальна адносіны Злучаных Штатаў Амерыкі і Кітая, і калі Кітай актыўна будуе сваю зону ўплыву, і пры гэтым Беларусь прымаецца в БРИКС, вот тады магчымы яшчэ адзін варыянт, он вельмі малаверагодны. Гэта, калі парафразировать Александра Лукашенко, які казаў свой час пра расейцаў, кітайцы са знакам качества. Ну і два наступных варыянта, якія у прынцыпе досыць верагодныя. Першы гэта проксі дзяржава. Ну яшчэ забыў сказаць, што анексія плюс транзіт гэта амаль гарантавана азначае вайну. Гэта азначае, што з тэрыторыі Беларусі войскі пойдуць на тэрыторыю Украіны. Таму што калі анексія, калі гэта частка Расійскай Федэрацыі, ну тут уже, што называецца, нічога не паробіш. Два других варианта. Проксі дзяржава гэта неудачы, умоўна кажучы, некалькі кропак увахода, гэта неудачы у спробе збалансавацца, правал в удзеле перамоваў вакол Украіны, маю на ўвазе па рэгіёну. Гэта тады Беларусь можа і пасіўнасць Китая і пасіўнасць Турэччыны, дарэчы, тады Беларусь свальваецца ў фармат проксі дзяржавы. Гэта яшчэ не анексія, але фактычна ў такім выпадку Беларусь губляе самастойнасць знешняй палітыкі нават на ўсходнім накірунку. Таму што на ўсходнім пакуль што маю на ўвазе Кітай, В'етнам і так далей, Турэччына, гэта пакуль застаецца. Другі варыянт гэта вяртанне, все іншыя варыянты, найбольш другі верагодны сцэнарый, вядуць у фармат, тут я напісаў, гэта піруэта на арбіце Расійскай Федэрацыі. Гэта фармат 19 год немагчымы, але гэта дзесьці 16-17 год. Калі да Беларусі прыглядаюцца, калі асцярожна, скажем так, робяць, ну, скажем так, пэўныя палёгкі па санкцыях з мэтай выцягнуць яе з абдымку Расіі. І ў прынцыпе такі варыянт ён задае магчымасці досыць неблагія для будучых пераўтварэнняў, я маю на ўвазе ўжо на 2026-2027 годы. Таму што паўтару, што прагноз ён толькі на 25 год. Ну, калі коротка, прыкладна вось так, прашу прабачэння, да, я заняў болей за паўгадзіны, цяпер паехалі адказваць на пытанні. І пачынаем зараз і глядзець. Так, яшчэ раз нагадваю, што вот штрих-кодик гэта сам даклад. Ой, прашу прабачэння, давайте першым гэты штрих-код. Я яшчэ пакажу адзін слайдик, там будзе яшчэ адзін штрих-код. Я яго паказваў на украінскай аўдыторыі, магчыма, мяне хтосьці глядзіць з украінскай аўдыторыі. Гэта вось на гэтым слайдзе штрих-код гэта рэабілітацыйны цэнтр Ланка. Гэта той, што трымаюць добрыя беларусы і дапамагаюць у рэабілітацыі параненым вайскоўцам, першым замежнікам, не грамадзянам Украіны, таму што з гэтым ёсць праблема. І калі хочаце проста сказаць дзякую, допустим, не праз Patreon, не мне асабіста, вот просто падзякаваць за працу, ну, я буду вельмі ўдзячны вам, калі вы падтрымаеце Ланку. Реально. Таму штрих-код, глядзіце, калі ласка. Ну, а цяпер вяртаемся да таго, дзе вісіць, вяртаю, што называецца, свой, давайте яго ў іншае месца паставлю, каб не блытаць. А дзе вісіць мой прагноз. Вось ён, вот так вот паставлю. Все, поехали. Пачынаем адказваць на пытанні. Дзякую за вашу аналітыку. Судзячы па вашаму прагнозу, добрых варыянтаў для беларускага народу на бліжэйшыя гады не варта чакаць. Яшчэ раз, прагноз тычыцца 1 года. І, ну, я займаюся ўсё ж таки аналізам працэсаў, а не фантастыкай. Казаць, што вот праз год там Беларусь цалкам развернецца, не. Але калі браць агульны баланс сітуацыі, то ведаеце, вот зараз якраз таки для Беларусі, як для краіны, акно магчымасцяў. Дзесьці даўжынёй гады ў 1,5. І гэта вельмі важна. Таму што апроч разумення, што трэба штосьці рабіць з Беларусі ў пошуку новых альтэрнатыў, ёсць з'яўленне новых сілаў, ёсць аслабленне Расіі, якое пакуль што будзе давацца ў знакі незалежна ад варыянта заканчэння вайны ў Украіне, ёсць актывізацыя Кітая, ёсць пераўтварэнне Турэччыны, недарма пра гэту краіну згадваю, на рэгіянальную супердзяржаву.
З мяне смеялись, калі я казаў, што глядзіце за ёй, ну давайте паглядзім на Сірыю, на Азербайджан, на Лівію, што там адбываецца. І Турэччына будзе працягваць выбудоўваць сваю лінію ўплыву на поўнач. Гэта не азначае, што будзе спрабаваць дамінаваць у Беларусі, але яна будзе гульцом. Яна зараз гулец ценевы, хутчэй як кантрабанды, так там эканамічны партнер, але яна будзе гуляць далей. Наступнае, газ і нафта. Вот тыя іголкі, з якіх Беларусь не магла злезці. Пытанне такое: казахская нафта ўжо ў нафтаправодзе «Дружба» ідзе ў Венгрыю. Яна ідзе ўжо год як. І так, Беларусь на гэтым зарабляе, выставляючы большыя кошты, але пытанне ў чым: Расія вельмі доўга не пускала альтэрнатыўную нафту ў «Дружбу», проста каб не было альтэрнатывы расійскаму газу. Зараз гэтая альтэрнатыва ёсць. І калі Расія выкруціць рукі, што окей, сама ты прадаваць не можаш, твае партнеры там, ці саюзнікі, ці, можа быць, праз цябе могуць прадаваць па тваіх трубаправодах, і калі будуць доўгатэрміновыя кантракты на тую ж самую казахскую нафту по гэтаму нафтаправоду, гэта азначае, што да гэтых кантрактаў з часам можа далучыцца Беларусь. Гэта вельмі важнае адрозненне ад сітуацыі нават 19-го года. З пункту гледжання нават расійскага шантажа. Газ. Расійскі газ не будзе транзітавацца праз Украіну. Але, магчыма, азербайджанскі, казахскі, туркменскі. Беларускі і украінскі ГТС маюць свае перасечэнні. Зрэшты, па Беларусі ідзе труба. Гэта таксама тое, чаго не было раней. Тое, чаго не было раней, гэта разварот еўрапейскіх краін, у тым ліку старая Еўропа, Францыя, Нямецчына бачаць у Расіі пагрозу. Так хочуць супрацоўнічаць, але бачаць пагрозу. І зараз з'яўляецца разуменне, што аддаць Беларусь у Расію, гэта рэзка ўзмацніць Расію тактычна, вот нават на цяперашнім моманце. Таму да, ёсць акно магчымасцяў. Пытанне ў іншым, што ім можна скарыстацца, можна не скарыстацца. Гэта ўжо да. Прычым для абодвух бакоў, як для пазіцыі, так і для афіцыйнага Мінску. Але калі скарыстаешся, то от калі браць нават варыянты сцэнарою, год таму на анексіі і проксі дзяржавы яны мелі б пры базавым такім падліку 10% 80%. Зараз яны не набіраюць і палову. Таму казаць, што вот у нас все прапала, там гэтак далей, все прапала, гэта калі верыць у казкі, што у нас все будзе цудоўна праз 5 месяцаў, не будзе цудоўна. Гэта доўгі шлях. Чаму вы лічыце праблему для Лукі, што ён ВНС кіруе і прэзідэнт? І не ўпершы парушаць мяняць Канстытуцыю. Гэта не праблема для Лукі, яшчэ раз. Я ацэньваю паказчыкі легітымнасці. Гэта праблема, як яго ўспрымаюць. Разумееце, да, яму не ўпершыню, але пытанне такое. Адна справа, калі ты кажаш, нам не да законов, калі твоя базавая аўдыторыя, не аўдыторыя, але калі твоя базавая электаральная група на пачатку 50%, пасля 40% і так далей. Наступнае, што Канстытуцыю занадта часта мянялі. Вось гэта асабліва 2 гады вярнуць адмяніць пад адну асобу. Гэта пытанне легітымнасці сярод эліт. Гэта бізнес, гэта тыя ж самыя сілавікі і так далей. Таму што ціск на змены сістэмы, на змены характара палітыкі ёсць ізнутры таксама. Не для дэмакратыі, для зарабляння грошай. Таму гэта так. Так. Гэта пытанне ёсць. Уже можна зарабляць на рэпрэсіях. Ну так слухайце, Лукашенко гэтым даўно зарабляў. Потім, наскільки комично несправедливо світ, не здивуюся, якщо Білорусь вступить в ЄС раніше України. Оле, розумієте, питання в настроях білорусів. Так, є зростання проєвропейських, називаємо так, настроїв, але, ну, можливо, я помиляюся, але все ж таки в Білорусі домінує позиція, що давайте будемо працювати разом з усіма. Це означає, що я дуже міцно сумніваюся, що після зміни Лукашенка на когось більш притаманного, що Білорусь ломанеться до Європейського Союзу. Тому що показники євроскепсису також дуже великі. Балансувати між Європою та Китаєм, ну це в принципі, це звичайно буде для Білорусі.
І це буде комфортно для значної частини білорусів. Тому тут йдеться саме не про євроінтеграцію, бо це одна з таких речей, яку білоруси не розуміють українці. Українці люблять такий бінарний вибір. Або так, чорно-біле. Білоруси часто густо вони обирають купу таких напівтонів і спробують збудувати якусь систему балансірів більш ніж з двох варіантів. Це в житті і в політиці тощо. І, відповідно, одна з причин, припустимо, політичних непорозумінь і певних політичних, не конфліктів, але, не знаю, якихось обид, кривд один на одного. Це коли українці говорять, ну, робіть як ми, білоруси, так а навіщо? Вони реально вважають це нелогічним, нераціональним, значна частина білорусів. Але з іншого боку, те, що роблять білоруси, значна частина українців вважає нераціональним, нелогічним. Тому тут з уліком подій по Україні в опошній неділі, який у Трампа на самій справі сценарій бачення світу після війни. У Трампа нема сценарію бачення світу. Трамп працює у технічному полі. Як на гэтым можна згуляць бакам супрацьстаяння ў Беларусі? Дзякуй. Беларусь пад гэтую шыльду будзе спрабаваць прадаць сябе, Трамп, накладанне Лукашенко. І тут пытанне не толькі гандаль, назовем так, палітычнымі зняволямі, таму што гэта вытворнае ад асноўных праблем. Тут пытанне гандлю функцыянал, таму што Трамп па Ўкраіне паказаў адну. Ён шукае выгаду. От банальна, грубо кажучы, бабло альбо палітычную выгаду. Даруйце за грубасць. Прычым хутка. І тут пытанне, чым Беларусь яму можа дапамагчы з гэтым. Ну, от на прэзентацыі у Киеве я жартама прыводзіў прыклад утылізацыі пластыку. Я хочу нагадаць, і, по-моему, ролик, калі не памыляюсь, пра гэта здымаў, пагугліце, калі сапсаваліся адносіны Злучаных Штатаў Амерыкі і Китая. Гэта было, дарэчы, пры Трампе. А пасля параўнайце гэта з даты пачатку зялёнага пераходу ў Кітай. Справа ў тым, што Кітай ён прымаў на утылізацыю большую частку амерыканскіх пластикавых адходаў. Пакетики і так далей, больш за 60%. І каля паловы еўрапейскіх. В 17 годзе на гэта перасталі абмежавалі, у 18 перасталі рабіць. І калі ты гаворыш, што ты будуеш зялёную эканоміку на самой справе просто тупо вывозячы гэтае смецце з сваёй краіны, але пры гэтым гаворыць, што так, ты зялёны, ты класны, выявілася, што гэта праблема для ЕС і для США. І от тады Трамп спробаваў дамовіцца з Сі не пайшоў на поступкі, кітайскія камуністы сталі кепскімі, але паралельна Трамп нарабіў тады цэлае турнэ, вот тады ж ён сустракаўся з Кімам, і ён сустрэўся з в'етнамскімі камуністамі. І от 18-й год кітайцы сталі кепскімі, в'етнамцы сталі класнымі. Але пытанне, што да, гэта брудная такая тэма, пра якую не любяць гаварыць, але лавачка зараз закрылась для Беларусі, хутчэй, таму што в'етнамскія камуністы добрыя. Хаця, хто іх ведае? Раптам Лукашенко завтра скажа, што у нас ёсць тэхналогіі пераробкі пластыка. І калі ёсць нейкі аб'ём, магчыма, з гэтым згуляе са Штатамі таксама. Можа, другія варыянты. Тут на самой справе куча. Ігор, пракаментуйце, калі ласка, сітуацыю з беларускім гаіном, ды ўвогуле, якое ваше стаўленне да гаіна матолькі? Слухайце, стаўленне, гэта рэсурс, які быў досыць уплывовым. Асабістае стаўленне ў дадзеным выпадку мала ўплывае на вызнання ці невызнання уплывовых. Па стылю паводзіну, з панам Матолька наўрад ці б я спрацаваўся не тое, што ў адной групе, а, скажем так, у адносна блізкіх геаграфічных лакацыях. Па гаіну, пры гэтым па гаіну гэта реально вельмі непрыемная сітуацыя, якая істотна падарвала давер не толькі да гэтай ініцыятывы, але да шматлікіх іншых ініцыятыў, які скіраваны на сувязь беларусаў замежжа з беларусамі ўнутры. Хто цяпер будзе верыць чат-ботикам? І гэта адна з прычын, чаму хутчэй за ўсё атака менавіта зараз, таму што для Лукашэнкі ўкрай важна якраз таки дыскрэдытаваць саму ідэю, што можна бяспечна кантактаваць з апазіцыйнымі цэнтрамі. Пры гэтым, пры ўсім маім спецыфічным стаўленні да пана Матолькі, ён зрабіў адну рэч, якую лічу правільна. Калі ты кіраўнік некага накірунку, ён сказаў, што гэта мая віна. І вот нават за гэтыя словы, вось гэты ўчынак, ён заслугоўвае павагі.
Таму што было куча праколаў, куча правалаў у іншых структураў. Никто болей не взял вину на себе. Хотя был реально, с тех, кто был реально виноват, скажем так, у, ну не веду, зливах, у провалах политики и так далее. И всюду находилась куча виновных, куча там неких обставин. Тут, ну, принаймні, человек знайшов смелость. За гэта ему дякую. Пакуль нехта захоўвае ладу, расейцы забіраюць рынок паслуг. Так яны забіраюць, яны паціхеньку ўваходзяць, і тут не толькі рынок паслуг, тут і абкладанне дадатковымі дамовамі і так далее. Да? Пытанне, ці застануцца рэпрэсіі на тым самым узроўні пасля сыходу Лукі? Разумееце, датычна каго? Таму што хутчэй усё гэта будзе, ну, па-першае, у 25-м годзе сыход Лукі магчымы, альбо ў выпадку там форс-мажорных абставін, там не ведаю, метэарыт упаў на Маскву, ці на Менск, альбо сам Лукашенко штосьці замударылася, ну стаў на лыжы і зваліўся з абрыву, ну бывае такое. Ось, альбо стаў на лыжы, патануў, таксама такое бывае. Але калі гэта расійскі сцэнар, рэпрэсіі будуць, трэба зачысціць поле. Калі гэта сцэнар перавароту унутры дзяржаўнага, ну скажем так, унутры элітнага, рэпрэсіі будуць, але тады апроч часткі дэмакратычных, умоўна дэмакратычных актывістаў, будзе нож доўгіх ножоў для часткі элітаў. Калі гэта нейкі дагаварнічок унутры, то будзе лайт-варыянт пэўны час, але пасля хутчэй усё будзе дэманстратыўнае там, некае памілаванне і так далей. Ігор, вы лічыце Ціхановскую ейную дзейнасць расійскім праектам? Мне цяжка сказаць, расійскі ці не расійскі, пра тое, што Расія грала актыўна на дзейнасці Бабарыкі, Ціхановскай, Цэпкалы і так далей, і грала пасля. Ну, пра гэта я адкрыта казаў у сваіх роліках, паглядзіце з 20-го там, па 23 гады, тут, што называецца, нічога новага, але пытанне такое, што калі твою дзейнасць выкарыстоўваць, гэта адно, калі ты гэта не бачыш, гэта таксама, гэта можа сведчыць там недасведчанасць, памылку, альбо можа сведчыць пра свядомую пазіцыю, але пытанне такое, што вінавачыць, што вот ты цалкам нейкі праект, ну гэта трэба тады, калі ты маеш нейкі доказ. Як вы лічыце, якая верагоднасць, што Трампу не атрымаецца прымусіць РФ і Украіну спыніць вайну, і вайна працягнецца такім жа напрамку яшчэ некалькі гадоў? Ну, слухайце, тут адзінае, што магу сказаць, у мяне відэо больш сканчваецца прагноз па Украіне. Я его прэзентаваў у снежні 24 года. І пакуль што тое, што адбываецца, у тым ліку ціск Трампа на Зеленскага і так далей, там, дарэчы, падобная блок-схемка намалявана, гэта вот все ў гэтай блок-схеме. За логіку таго прагноза пакуль падзеі не выйшлі ад слова зусім. Больш таго, мы зараз знаходзімся на першым цыкле, на першай ітэрацыі, якая скончыцца бліжэй да канца сакавіка. У прынцыпе, тое ж таксама прагнозе апісваў, што кожны цыкл гэта прыблізна 3 месяцы. Таму для мяне вось, ну, магчыма, нечакана некаторыя заявы, але сама логіка працэсу, яна, ну, даруйце, калі ласка, я яе прапісаў, і ад сваіх слоў я не адмаўляюся. Як лічыце, перавяртанне правового поля реально признать все змены Конституции 94 незаконно и отменить их? Разумееце, про Конституцию гэта лёгка, але пытанне, што вы лічыце, чым больш гадоў праходзіць, тым больш у адпаведнасці з тымі ці іншымі зменамі Конституцыі прымаецца заканадаўчых актаў. Окей, вы прымаеце адмены Конституцыю, калі гэта закране пытанне там апасярэдавана там праз прапісаны ў Канстытуцыі механізм зацверджання закона, праз дзейнасць урада і так далей. Калі гэта закранае пенсійны фонд, штосьці яшчэ. Таму заявіць, што мы адмяняем і вяртаем Канстытуцыю 94 года, ну, окей, можна. Але гэта ў такім выпадку пры вельмі трывалым пераходным працэсе. На мою думку, значна прасцей. Конституция 94 года она не была идеальной. Потому что, даруйте, она подарила нам Лукашенко. Калі ўжо на той пайшло. У той Конституцыі не было прапісана нармальнай сістэмы мясцовага самакіравання, нармальнай сістэмы незалежнасці судоў. Таму па-нармальнаму, да, магчыма, можа быць узяць за аснову там на пераходны працэс, але некую сістэму трэба выбудоўваць. Пытанне, быў бы распад Расійскай Федэрацыі выгадны Кітаю? І каму з вялікіх гульцоў быў бы выгадны? Ну, пра гэта таксама пісаў у прагнозе па Ўкраіне яшчэ раз.
Наша беда Украины, что распад России, ён, магчыма, калі глядзець вот, скажем так, звонку, збоку, здалёк, ён можа падацца выгадным, але для элітаў Злучаных Штатаў Амерыкі, Европы, еўрапейскіх краінаў, большасці еўрапейскіх краінаў, Китая, гэта хутчэй негатыўны сцэнарый, які вельмі іх палохае. На жаль. Ну што, спадарства, бачу, што пытанні ўсё. Дзякуй за то, што глядзелі. Ну, у гадзіну не памясціліся, или гадзіну 04 так. Традыцыйна не верьце, я думаю, маму слову, проверяйте, перепроверяйте, приходите до власных высноў. Штрих-кодик, скажем так, с посылкой на тэкст доклада я зараз повешу на сярэдзіну, великий зараблю яго, каб можна было спокойно, оба, ось на весь экран, замест моего фейса. Вот, тому скачайте, кому хочется. Подписывайтесь на канал, подтримуйте подписка на Патреоне. Ну, по остатнім радости, счастья, удачи и мирного неба вам над головой. Всего вам наилепшего.